Громадян жилых массиваў, прысядзібных участкаў і сельгасугоддзяў на кантролі ратавальнікаў Мінскай вобласці. Вынікі вялікай працы абмеркавалі сёння на нарадзе ў сталічным цэнтры бяспекі. Супрацоўнікі МНС праводзяць сумесныя вучэнні з прадстаўнікамі раённых службаў, займаюцца прафілактыкай надзвычайных здарэнняў, а яшчэ дапамагаюць аграрыям у палях у перыяд уборачнай і ў тым ліку самі агняборцы на час мяняюць амплуа і бяруцца за штурвал камбайнаў. Наша оценка работы Минского областного управления положительная. Они решили все поставленные перед ними задачи, справились с вопросами ликвидации чрезвычайных ситуаций, достаточно успешно решаются вопросы предупреждения, профилактики. Сил и средств достаточно. Единственное, конечно, это личная беспечность наших граждан. Вот на это мы обращаем внимание. Уборка урожая для нас это такая горячая пора, в которой не только вопросы пожарной безопасности обеспечивает министерство. Это сопровождение групп комбайнов при уборке урожая, работа на зернотоках, это пожарная профилактика, которая была проведена заблаговременно, выработаны подходы, методы, подсказали, что необходимо сделать, но это и непосредственное участие в уборке урожая. За добрасумленную працу атрымалі падзякі лепшыя супрацоўнікі Мінскага абласнога падраздзялення МНС. Асаблівы акцэнт на бяспеку людзей, у тым ліку непаўналетніх у зонах адпачынку і ля вады. У Мінскай вобласці за гэты год дапамогу на вадаёмах аказалі 16 адпачывальнікам. Ратавальнікі звяртаюць увагу на адказнасць грамадзян за ўласную бяспеку. Варта выконваць правілы падчас купання і падчас знаходжання побач з адкрытым агнём. Не варта рызыкаваць жыццём.